Дык гэты лес не такі, як лес, дзе я звычайна. Бачыце, тут не так шмат дрэваў на одну адзініцу плошчы. Вось не такі ён шчыльны, як той, дзе я звычайна. Усё можна праглядзець. Там жанчына, здаецца, вядзе сабаку, а сабака вядзе жанчыну. Там зноў нейкі сабака. Вось так. Такое яно жыццё. Сабакі, яны ж людзьмі створаныя. Гэта істоты, якія селекцыянаваныя чалавекам. Я, прынамсі, не ведаю дзікіх сабакаў. Напішыце ў каментарах, ці ёсць дзікія сабакі. Ці ўсе дзікія сабакі гэта проста збегчыя сабакі, якія былі ў чалавека. А?